Не, чагосьці тут не хапае. Што гэта галёны кефіры. Гэта ўсё хлусня, сахар ёсць у нас. Вы гэтага не бачылі. Я і свой робот-пылесос, гэта не рэклама. Што гэта? Я не пры чым. Усім прывітанне, вы на канале Оливия К. І сёння на маім канале новая рубрика. Не, чагосьці тут не хапае. Ведаю, вось што ў мяне ёсць. Свой лагатып, таму бярэм. И оп! Все, добра. Вы уже могли заметить, что я стою менавіта на кухне, таму я роблю рубрику на моем канале «Готуем с Оливкой» и Шелли. Каб вы разумели, мои бацькі толькі сёння купили мне гэты фартук, и гэта мой першы нармальны фартук у жыцці. За гэта трэба падпісацца і паставіць падабайку. Яшчэ я не сказала вам, што мы сёння гатуем. У нас у дзярэўні гэта называлось хрушчы. Перакладчык гаворыць мне, што гэта галёны кефіры. Але я ў гэта не веру. Я напишу тут рецепт. Нам надо одно яйко. Одно яйко есть. Кефир. На глаз наливаем кефир. Тут 200 мл. Трохи соли. Далей сахар. Гэта ўсё хлусня, сахар ёсць у нас, а яшчэ святло і бензин і газ. Цукру трэба добавить 3 столовых ложки. Раз. 2. 3. Любите вы готовить? Напишите в комментариях. Теперь треба улить 300 мл кефиру и 1,5 ложки соды. Это 200 мл. Одразу сода. А яких ложки столовых? 1,5 чайной ложки соды. 1. Перемешиваем. Еще треба додать кефиру. Кефир. Где кефир? Кефир тут. Кефир. Только кефиру. Хоп. Все, готово. Добавили. Мешаем. Что это такое? Уже боюсь представить, что будет с кухней після моего готования. Еще масло треба зараз додать. Стаканы мне будут вот такие, белые, як мука. Раз, 3. Все, добро. Як у вас справи? Рассказывайте. Что нового у вас? Вы гэтага не бачили. Умешиваем всю муку, отрымливаем мягкое тесто. Тесто будет трохи липнуть до рук, покинем тесто на 25 хвилин отпочить. От чаго яно адпачывае? Я не поняла. Чтоб тесто не сохло, накрыть его миской або шкляным колпаком. Ну добра, накрыем. Чаго не? Я добрая. От чаго яно адпачывае? Я не поняла. Что я руками? Слайм. Немного липнет до рук. А яшчэ, глядите, у меня есть свой робот-пылесос. Гэта не реклама. А зараз покидаем гэтае тесто на 25 хвилин. Это не мои хрушчы. Я буду надеяться, что мои будут выглядать так. Гэтыя мы учора купили у кавярні. Ну что, прошло уже 25 хвилин, и мы с вами зараз будем лепить тесто. Ось что у меня вышло. Зараз будем гэтае тесто раскочивать и резать на полоски.
атрымліваецца. Расказваю, чаму так атрымалася. Я паўгадзіны змагалася з цестам, і яно моцна прыліпала да рук. Увогуле я вырашыла не затлумляцца, як і заўсёды. Ну і выклаўшы гэта на патэльню, я зразумела сэнс гэтага відэа. У мяне атрымалася галлё на кефіры. Вось так наліла масла, каб яны ім затанулі. Вось што ў мяне атрымалася. Дарагія падписчыкі, што гэта? Што я магу сказаць на канец гэтага відэа? А тое, што вы можаце рабіць хрушчы па гэтым рэцэпце? Ідзі ка мне. Ой. Калі вы не хочаце, каб у вас атрымалася галлё на кефіры, то выкарыстоўвайце больш мукі. А наогул, гэта інструкцыя так напісана. Я ні пры чым. Падпішыся і пастаў падабайку. Пока-пока!